удзельнікі гэтых закрытых суполак, там по музычному накірунку альбо по нейкім іншым. Ну, я лічу, што гэта добра, тому што на любы густ можна знайсці нешта цікавае. І гістарычныя фэсты, і музычныя шмат, і кулінарныя, і тэатральныя, ўсё, што... І этнічныя, і геаграфічныя, і гістарычныя, паўсюль так можна сапраўды знайсці некуды завітаць. А вось мне цікава, як хутка пачынаецца праца над новым фестывалем, калі завяршаецца чарговы фэст? Ну, дарэчы, над вялікімі фэстамі, да новага над любым фэстам мы пачынаем працу, ось як толькі ён скончуецца, то бок ніякіх перапынкаў там не існуе. Вы пачнеце працаваць? Ну, гэта, мы разумеем, што там праца нідзе кожны дзень, там вось толькі гэты фэст, і яна вучаецца такая вельмі развіта. Ну, а я тут распачаў нашу сустрэчу з гісторыяй і магчымых верагоднасцяў, што і так было.